Урад Беларусі ліквідуе нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. Яшчэ некалькі месяцаў таму установа спыніла выставачную дзейнасць і пачала вяртаць аўтарам іхныя працы, а цяпер Савет міністраў паставіў кропку ў яе гісторыі. Але ці сапраўды гаворка толькі пра адну дзяржаўную установу? Ці гэта ўжо знак таго, што сучаснаму мастацтву ў сённяшняй Беларусі проста не засталося месца? Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў з'явіўся ў 2015 годзе пасля аб'яднання музею сучаснага мастацтва і творчых майстэрняў. Цяпер урад распарадзіўся ліквідаваць установу да канца лістапада, не падаўшы прычыну такой пастановы. На гэтым фоне вядомы творца, удзельнік венецыянскага біенале Сергей Грыневіч сцвярджае, што каля 70% беларускіх мастакоў сёння застаюцца ў негалосных чорных спісах, а пасля 2020 года шмат хто быў вымушаны з'ехаць з краіны або адмовіцца ад выставаў. Дык што сёння засталося ад беларускай сучаснай мастацкай сцэны і дзе яе шукаць? Вось бадай. І можна знайсці асноўнае пытанне. Ну і пытаемся мы гэта ў нашага наступнага спікера Павел Баркоўскі, які прадстаўляе аб'яднаны пераходны кабінет у справе нацыянальнага адраджэння. З намі на відэасувязі. Вітаем вас. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Павел, вось гэты сам цэнтр сучасных мастацтваў, ці можаце расказаць коратка, што канкрэтна ён сабе ўяўляў, што мы сёння страцілі? Мы сёння фармальна страцілі нейкую там фармальную там нейкую установу культуры, которых і так сотні, да? У Беларусі гэта больш такая сімвалічная была страта, ці сапраўды мы страцілі штосьці большае? Раскажыце нам. Трэба ўлічыць, што цэнтр займаўся доўгі час вельмі шмат дзейнасцю, якая якраз датычылася замежнай супрацы беларускіх мастакоў у межах розных прэзентацый. І вось тое, што, напрыклад, у гэтым годзе мы ведаем, што на венецыянскім біенале адчыніўся беларускі павільён, які курировал наши вядомыя мастакі, той же Миколай Халезін. Вось раней гэтымі рэчамі займаўся ў тым ліку нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. То бок фактычна улады паказваюць, што ім ужо не патрэбная арганізацыя, якая будзе займацца такога кшталту форумамі. Да таго ж, гэта была моцная яшчэ і навучальная установа, таму што там праводзіліся шмат куратарскіх заняткаў для маладых мастакоў. Там праводзіліся дыскусіі, лекцыі. То бок гэта быў цэнтр, асяродак, у якім не толькі выстаўлялася сучаснае мастацтва, але там вялося шмат працы менавіта з артыстычнай супольнасцю. І фактычна вся гэтая праца цяпер невядома куды пераносіцца, бо можна аддаць, канешне, карціны, можна аддаць памяшканне, але каму перадаць все гэтыя віды дзейнасці? Але кажуць пра тое, што перадаецца, так скажем, наробак, да, даробак Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў і нацыянальнаму мастацкаму музею. Ці яны здольныя будуць працягнуць, на вашу думку, усю тую дзейнасць, якая была? Ну, глядзіце, гэта ж кажуць пра тое, што перададуць будынак акадэміі мастацтваў, ці перададуць калекцыю нацыянальны музей, але яны не змогуць перадаць традыцыю, яны не змогуць перадаць калектыву амаль 50 супрацоўнікаў гэтага цэнтра. Гэта як фактычна паступілі з нацыянальным акадэмічным тэатрам Янкі Купалы. Будынак захаваўся, яго перадалі іншым людзям, але ці з'яўляецца гэтая новая арганізацыя чымсьці, чым раней быў Купалаўскі тэатр? Вялікае пытанне. Значит, тут не сказал бы, что оно такое великое уже пытание, досыць з відавочным адказам. Я бы хотел бы на крок назад вернуться. Вось вы сказали, что гэта адбылося, я правильно зразумеў вас, у адказ. Менск афіцыйна гэта зрабіў у адказ на тое, што на венецыянскім біенале ў гэтым годзе не было афіцыйнага стэнду Беларусі, так, ад дзяржавы Беларусь, а Беларусь прадстаўлялі вось незалежныя творцы. Это такая ответка? Я б не бачу тут такой ужо прамой залежнасці, бо, зразумела, гэта быў бы залішні эмацыйны крок з боку беларускіх уладаў. Я лічу, што праблема агулам з тым, як рэжым успрымае сучаснае мастацтва. Яно яго не адчувае ні на эстэтычным узроўні, ні яно яму ніякім чынам не блізкае духоўна.
То бок калі гэта яшчэ традыцыйныя віды манументальнага мастацтва, штосьці такое ў савецка-патрыятычным духу, пра вялікую адчынную вайну, тады гэта зразумела сярэдняму чыноўніку і блізка яму як бы па ідэалогіі. А калі гэта сучаснае мастацтва з яго вельмі нетрадыцыйнымі формамі, з яго пошукамі, крэатыўнасцю, ну, даруйце, для них гэта выглядае сапраўды як нейкі рассаднік вальнадумства і незразумела чаго. Таму прасцей закрыць, чым гэта ўсё кантраляваць. Хаця здавалася, толькі-толькі памяняўся там міністр культуры, а можа і таму гэта здарылася. Ім стаў Марат Маркаў, былы ідэолог, так, і адзін з кіраўнікоў АНТ. Магу памыляцца ў канкрэтных рэгаліях. Вы сказалі пра тое, што яны яго не разумеюць. То бок тут толькі праз неразуменне ці яны бачаць у гэтым небяспеку. Чаму яны так востра на менавіта сучаснае мастацтва? Бо мы ведаем, што перад гэтым яшчэ у мінулым годзе, здаецца, ці 2 гады таму у Віцебску быў зачынены таксама цэнтр сучаснага мастацтва. Ці гэта, можа, вся адна гісторыя, што проста ўлада зусім зварочвае дзейнасць у накірунку сучаснага мастацтва? Не разумеюць, значыць і баяцца, бо все, што для них незразумела, гэта выклікае страх, што гэта, магчыма, нейкі падпольны супраціў. І мы бачым, што сапраўды ў мастацкай сферы ідуць вельмі жорсткія прэсіі, вельмі шмат артыстаў сапраўды трапляюць у так званыя чорныя спісы. Іх могуць пазбаўляць майстэрняў, іх могуць пазбаўляць магчымасці, напрыклад, удзельнічаць у выставах у дзяржаўных установах ці мець нават выставу ў прыватных галерэях. Таму натуральна, што як вынік ўсяго гэтага іх хочуць пазбавіць у тым ліку магчымасці мець вось такі цэнтр, які бы аб'ядноўваў всю гэтую дзейнасць. І яна відавочна будзе тады скарачацца проста таму, што інфраструктура істотна зменшыцца. Я все-таки шукаю тут таксама у гэтай падзеі прыкметы больш шырокай, так, нейкай дзяржаўнай палітыкі. Магчыма, за гэтым стаіць той жа Гігін, які недавно таксама выказваўся супраць беларускага і незалежнага, так, каб не было у беларускай культуры. Бо не толькі мы маем гэтую гісторыю з цэнтрам сучаснага мастацтва, выставачнымі заламі, але і з музеямі. Сёння ж прыйшла навіна пра тое, што музей паэткі Яўгеніі Янішчыц перавезлі ў Пінск. Цяпер уся экспазіцыя змяшчаецца на 2 паліцах. Экспанаты з ліквідаванай вясковай школы нарэшце знайшлі новае месца ў музеі беларускага Палесся, аднак у вельмі урэзаным фармаце. То бок, ці гэта ідзе аптымізацыя культуры ў Беларусі? Ці, от тут цяпер пытанне, ці гэта такая аптымізацыя, ці аптымізацыя плюс праз ідэалагізацыю? То бок, все, што не падыходзіць, так, пад вось этую простую кандовую там ідэю там беларускай там дзяржавы, чаркі і шкваркі, так, і паслухмянасці і вялікай адчыннай вайны, яно будзе проста не то што не падтрымлівацца дзяржавай, а будзе ліквідоўвацца ці урэзацца, вось як гэты музей спадарні Янішчыц. Так, калі мы назіраем тэндэнцыі, яны кепскія для незалежнай беларускай культуры ва ўсіх праявах. Закрываюцца беларускамоўныя тэатры, яны пераводзяцца на расейскую мову. Змяншаецца колькасць выдавецтваў, якія друкуюць кніжкі па-беларуску. Таксама мы бачылі вось гэтыя справы супраць нават крамаў, якія гандлююць сімваламі нацыянальнымі. Гэта азначае толькі адно, што сапраўды ёсць галосны ці негалосны загад на вынішчэнне всей беларускай незалежнай культуры. І ён по-рознаму рэалізуецца, конечно, ў розных сферах. Дзесьці за кошт вот этой самай аптымізацыі, плюс дадатковы бонус для чыноўнікаў, што яны сапраўды ашчаджаюць пэўныя сродкі за кошт гэтага. І, адпаведна, гэта ўсё вядзецца толькі для аднаго. Фактычна, да страты культурнай незалежнасці Беларусі да таго, каб цалкам яе падставіць пад расійскую культуру. А вот не будзе ў нас сучаснага мастацтва цэнтра, яго ўжо фактычна няма ў Беларусі. А дзе можна беларусам знайсці сваё сучаснае мастацтва, сваю сучасную культуру? Вось гэта тая ж гісторыя, што вот паглядзець, што ў нас было на біенале, ці ёсць яшчэ нейкія месцы, прасторы? Ну, натуральна, што зараз прасцей знайсці беларускую культуру сучасную не ў Беларусі, на жаль.
І таму, канешне, можна яе пабачыць у галерэях на выставах за межамі, там, дзе працуе беларуская дыяспара, у Польшы, у Літве, у Нямецчыне і гэтак далей. Але цяпер такая тэндэнцыя добрая стварыць лічбавыя выставы. Вось гэтыя дыгітальныя выставы якраз таксама добры сродак для людзей, які знаходзяцца ў Беларусі, прычыніцца да сучаснага мастацтва і фактычна пабачыць на свае вочы тое, што ў сучасных формах прэзентуецца як выробак беларускага незалежнага мастацтва. Натуральна, што з змяншэннем такіх пляцовак у самой Беларусі пабачыць штосьці падобнае стане цяжэй. Хіба што ў падпольных нейкіх умовах з падпольнымі выставамі, як мы гэта праходзілі ў часы Савецкага Саюза. Так, Аспар Павел, вы кажаце пра падпольная выстава, але таксама разумеем, што факт ліквідацыі Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў гэта фактычна паказанне, што шлях у беларускіх мастакоў гэта выгнанне, гэта... Ці ўнутранае выгнанне. Так. Але калі мы кажам пра выгнанне, якія ёсць на сёння звесткі у кабінета з нагоды таго, колькі мастакоў знаходзяцца за межамі і агулам ці для мастакоў беларускіх выгнанне альбо, скажам так, часовае перанясенне сваёй творчасці, як замежныя пленэры тыя ж. Гэта на лепшае, гэта дае магчымасць развіцця ці ўсё ж такі на горшае? Існуе дакладных лічбаў таго, колькі менавіта мастакоў пераехалі за межы, тым больш некаторых частка прыязджае выключна ў межах арт-рэзідэнцый, так званых. Але натуральна, што такія праекты робяцца, іх робяць на сталай аснове розныя арганізацыі, запрашаючы беларускіх мастакоў, ангажуючы беларускіх і замежных куратараў. Мастакі, прыязджаючы, маюць час і магчымасці для таго, каб пісаць свае карціны, напрыклад, выстаўляць іх у галерэях мясцовых, і такім чынам, прынамсі, атрымліваць прастору для асабістай творчасці. Я ведаю шмат такіх праектаў, калі людзі прыязджалі, фактычна пакідалі свае працы тут, напрыклад, у Польшы, для таго, каб проста яны захаваліся і каб змагчы менавіта рэалізоўваць сябе творча, паколькі дома ў Беларусі яны такой магчымасці ўжо не маюць. На жаль, арганізаваць арт нейкую рэзідэнцыю ў Беларусі, гэта зараз амаль крымінальная справа. Так, і не толькі рэзідэнцыю, там нават мы недавно паведамлялі, што у лесе нават сабрацца кампаніі, гэта ўжо забяспечаны прыезд таксама да гэтай кампаніі АМАПа. Апошняе пытанне, спадар Павел, вось калі мы глядзім у будучыню, і ваш аб'яднаны пераходны кабінет менавіта гэтым і займаецца, праектаваннем будучыні, так, думкамі пра будучыню Беларусі, той ужо падчас пераменаў. І вось сам нацыянальны, што будзе цяжэй аднавіць сам нацыянальны цэнтр гэтых сучасных мастацтваў, так? Ці вось само гэта асяроддзе, так, environment, як кажуць, вось мастацкае, якое за апошнія гады, як мы тут зразумелі, ці то раз'ехалася па свеце, ці то там ва ўнутранай сваёй глыбокай эміграцыі знаходзіцца. Што гэта вот в цэлым, в глобальным значыць для беларускай культуры? Стратэгічна мы для сябе разумеем, што сёння культура гэта не проста для нас нейкая асобная сфера творчасці, гэта фактычна падмурак нацыянальнай бяспекі. То бок будзе беларуская культура, будзе беларуская ідэнтычнасць, будзе беларуская незалежнасць. Калі мы гэта страцім, то па сутнасці нішто нас ужо не будзе абараняць ад таго, каб нейкая суседняя дзяржава нас паглынула, якраз апелюючы да таго, што ніякай розніцы культурнай паміж намі ўжо даўно не існуе. І ў гэтым сэнсе важна падтрымліваць разуменне, што культура гэта сёння моцны элемент канструявання агульнай дзяржаўнай бяспекі, і гэтаму трэба надаваць нашмат большую увагу на ўзроўні нават нацыянальных бюджэтаў. А па-другое, тое, што раз'ехалась вельмі ж беларуская культурная супольнасць, з аднаго боку выклік, але з другого боку магчымасці. Бо людзі патрапілі ў глобальныя еўрапейскія, амерыканскія кантэксты,
яны навучыліся новым сродкам, новай мове, сталі больш самі заўважныя. І ёсць такая імавернасць, што якраз Беларусь адкрылася свету, і далей, калі сітуацыя памяняецца на радзіме да лепшага, гэтыя мастакі будуць прыязджаць для таго, каб перадаваць свае навыкі, сваю творчасць новым пакаленням.